У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Дорогі брати і сестри у Христі, поважаныя телеглядачі, я нездарма пачаў сваю прамову ад знаку Святого Крыжа. Гэты знак мае вельмі глыбокае значэнне, хоць такі просты і звычайны для кожнага верніка. Па сутнасці, гэтае самае кароткае вызнанне нашай веры. Веру ў Бога Айца, які так полюбіў свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Веру ў Сына, якога Айцец асвяціў і паслаў у свет. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала. Так чытаем у апостальскім сімвале веры. Калі святар прамаўляў над намі словы «Я цябе хрышчу ў імя Айца і Сына і Духа Святога» і ўпершыню назначыў нас знакам крыжа, мы акунуліся ў таямніцу патройнай любові Бога, што дае жыццё, збаўляе, асвячае, яднае з Касцёлам і запрашае да шчаслівай вечнасці збаўлёных. Напэўна, прайшло нямала часу, перш чым мы самі самастойна перажагналіся і самі сказалі «У імя Айца і Сына і Духа Святога», вызначаючы і вызнаючы веру ў Найсвяцейшую Троіцу. Гэта галоўная праўда нашай веры і адначасова таямніца, якую мы ніколі не зможам да канца спасцігнуць. Мы можам толькі абапірацца на словы Езуса, які сведчыў пра Бога Айца і Святога Духа. Тры Божыя асобы з'яўляюцца адным Богам і дасканалай супольнасцю любові. Як зазначае катэхізіс каталіцкага касцёла, Божыя асобы адрозніваюцца міжасабовымі адносінамі. Айцец нараджае Сына, Сын народжаны з Айца, Дух Святы паходзіць ад Айца і Сына. Аднак у сваёй знешняй дзейнасці Троіца дзейнічае як адзіны Бог. Айцец, Сын і Дух Святы разам ствараюць свет, разам яго збаўляюць і падтрымліваюць яго існаванне. Таму адносіны паміж асобамі Найсвяцейшай Троіцы, якія ўяўляюць сабой любоў у найвышэйшай ступені, павінны натхняць кожную чалавечую супольнасць да ўзаемнай згоды і любові, крыніца якой заўсёды будзе Бог. Дарагія, вера ў адзінага Бога ў трох асобах унікальная. Па-за хрысціянствам ніякая іншая рэлігія не вызнае Найсвяцейшую Троіцу. Адносіны паміж Айцом і Сынам і Святым Духам – гэта абсалютная любоў. Любоў, якая не замыкаецца сама ў сабе, але аддаецца ва ўсёй паўнаце іншаму. Айцец Сыну, Сын Айцу, Святы Дух Айцу і Сыну. Любоў творчая і жыццядайная. З любові трыадзінага Бога быў створаны свет і чалавек. Адсюль дакументы Другога Ватыканскага сабора падкрэсліваюць, што Касцёл можна назваць міжасабовай камуніяй, якая з'яўляецца асаблівым адлюстраваннем трынітарнай камуніі ў Богу, Айцу, Сыне і Духу Святым. Маці Касцёл дае нам Божае жыццё, якое вынікае з крыніцы трыадзінай любові і дапамагае нам развіваць гэтае жыццё, пакуль яно не дасягне поўнай святасці. Адсюль ніхто не можа назваць Бога Айцом, кажа святы Аўгусцін, калі не называе Касцёл маці. Мае дарагія, Бог ёсць любоў. Таму і чалавек, створаны на вобраз і падабенства Божае, пакліканы да любові. Мерай любові каханне без меры. Аднак толькі ў еднасці з Богам любоў будзе творчай і жыццядайнай. Грэхападзенне першых людзей было парушэннем гэтай еднасці, і свет напоўніўся болем, смуткам і смерцю. А кожны грэх паглыбляе трэшчыну ў адносінах паміж Богам і чалавекам. Спачатку Адам і Ева
усяго толькі з'елі забаронены плод. Што ж тут, здаецца, такога страшнага? Аднак потым Каін забіў Абеля, і зло пачало распаўзацца па зямлі. І пан, бачачы, што разбешчанасць людзей на зямлі стала вялікай, і што ўсе думкі і сэрцы іх не накіроўваліся ні на што іншае, акрамя як на зло, пашкадаваў, што стварыў чалавека на зямлі. Чытаем у кнізе быцця. Аднак для грэшнага чалавецтва надалей ёсць надзея на збаўленне, бо для Бога няма нічога немагчымага. Святы апостол Ян у Евангеллі кажа: «Так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае». Менавіта крыж Езуса з'яўляецца тым мастом праз бездань чалавечых грахоў, якія падзяляюць Бога і свет. Як зазначае апостол Павел, цяпер у Хрысце Езусе вы, якія калісьці былі далёка, сталіся блізкімі дзякуючы крыві Хрыста. Варожасць і недавер былі знішчаныя крыжовай ахвярай збаўцы. Давайте будзем памятаць пра гэта кожны раз і кожны дзень, калі будзем рабіць знак крыжа. Паважаныя, пасля першароднага граху чалавек стаў схільным да дрэннага. Вобраз і падабенства Божае было знявечана. Мы нараджаемся з гэтым недахопам і ўсё жыццё змагаемся з рознымі спакусамі. Аднак мы верым і маем надзею, што гэтае змаганне, калі мы сапраўды змагаемся і імкнемся стаць справядлівымі і праведнымі, прынясе плён вечнага жыцця. Божая міласэрнасць, дзякуючы якой нашы грахі могуць быць прабачаныя, неспасцігальная. Аднак нам так цяжка ў гэта паверыць. Хоць Езус Хрыстус шмат разоў нагадвае нам пра гэта. Неспасцігальная цярплівасць Бога – гэта адказ на свабоду, якую наш Створца адарыў кожнага з нас. У гэтай свабодзе, якую Ён нічым не абмяжоўвае, мы можам адкрыцца на ласкі, якімі Бог багаты і якімі жадае пастаянна нас адорваць. Але як жа часта мы закрываемся на іх. І хоць мы часта выбіраем гэты апошні варыянт, Бог не адварочваецца ад нас і не пазбаўляе нас сваіх дароў. Бо Ён так моцна палюбіў свет, як нагадвае святы Ян. Нягледзячы на тое, што мы часта грэшым з-за малой веры, а часам нават з-за адсутнасці веры, Бог багаты ў вернасці. Усё яшчэ чакае нас. Гэтае багацце вернасці, якое Ён адарыў Маісею, якое працягвае дарыць нам, нягледзячы на нашу нявернасць. Вельмі добра тлумачыць святы Павел у словах: «Калі мы не верым, Ён застаецца верным, бо не можа адрачыся ад сябе самога». Памятайма, мае дарагія, што Найсвяцейшую Тройцу мы праслаўляем тады, калі з глыбокай верою робім знак крыжа. Мы праслаўляем яе, калі, выходзячы з святой імшы, становімся сведкамі Божай любові, якая жыве ў нас. Калі мы імкнемся да еднасці, калі мы прабачаем і сеем любоў, калі мы вольныя ад ненавісці, крывадушнасці і зайздрасці. У сённяшнюю урачыстасць нізка схілімся перад гэтай Божай таямніцай і праслаўляем Бога, адзінага ў Святой Тройцы. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер, заўсёды і на векі вечныя. Амен.